Чиновники адмедицины у Беларуси хлусять, гребливо ставятся до пациентов, працуют на пропаганду и дбают про здоровье обраных. А навод на телефон могут приберегши дефицитные прищепки от ковиду. Коли звычайных смертных может чакать, что же еще, смерть. Усё гэта мы показали спадарству тыдзень таму у нашым расследаванні. Асаблівай вырашальніцай у телефонных званках, якія мы атрымалі ад кіберпартызанаў, выступае Наталля Баярская з галоўнага ўправлення Міністэрства аховы здароўя Менскай вобласці. І гэта ёй дакладваюць пра сітуацыю і кажуць, да прыкладу, пра асобаў сталага веку, што яны старпёры, зусім дохлыя, гэта ўсё цытаты. Гэта такіх пацыентаў пасля 5 дзён выштурхоўваюць з больніцы. Гэта Баярская арганізуе паказальныя палаты для высокапастаўленых чыноўнікаў і прапагандыстаў. Гэтак жа, як для Лукашэнкі, які толькі на словах ходзіць у ковідных аддзяленнях, а насамрэч асобны ўваход і ніякага каронавіруса. А нават калі трэба, паказушная брыгада медыкаў. Не было вакцыны? Гэта кажуць у злітых тэлефанаваннях, але не ў рэпартажах дзяржаўных каналаў. Там усё беззаганна. І, як кажуць, людзям трэба распавядаць казкі. А пра брак вакцыны ні ў якім разе не казаць. Лічбаў лепш не паказваць, казаць агульнымі фразамі. Пры гэтым прышчэпкі Баярская раздабывае, як кажа, для першага і ахвочых ягоных сямейнікаў. Гэта звернула на сябе ўвагу ў шэрагу незалежных беларускіх выданняў пасля выхаду нашага расследавання. Не дзіва, тут самае цікавае. Бо Лукашэнка неаднаразова крычаў, што прышчэпіцца толькі беларускай вакцынай і што не прышчэпліваўся. Насамрэч жа, меў здабытую расейскую. Медыйны шум быў у панядзелак, а ўжо ў аўторак на нашае расследаванне рэагуе і сам Лукашэнка. Цешымся, што глядзіце нас. Узурпатар казаў пра неабходнасць дбаць пра кібербяспеку, згадвае наш матэрыял, вінаваціць у хлусні, ну а сам хлусіць. Я сёння прачытаў абсурдную веш. Аказваецца, во время пандэміі для прэзідэнта Беларусі быў сфарміраваны какой-то там запас вакцын. І для Рыжанкова тоже. Па-першае, не для прэзідэнта Беларусі, а для самазванца узурпатара, якога Наталля Баярская з Мінздароўя называе першым, і дзеля якога яна ж просіць прыхаваць і берагчы 5 вакцынаў, а не нейкія там запасы, як вы кажаце. Так што не такая і абсурдная рэч. Ну і пры чым тут Рыжанкоў з вашай адміністрацыі? Мы яго ўвогуле не згадваем. Вы ў нашым расследаванні цудоўна пачулі прозвішча Румаса. Далей Лукашэнка кажа. Я не знаю Рыжанкоў как, но я вообще не вакцинировался. Я не вакцинировался, и мою позицию вы знаете в связи с этой пандемией. А мы не кажам, што вы вакцынаваліся. Мы, а дакладней, вашыя ж чыноўнікі кажуць аб прыхаваных для вас 5 вакцынах. Потым Лукашэнка кажа. Вбросілі. И на что ссылаются? Что киберпартизаны или кто там взломали какой-то аккаунт, сайт или сервер какой-то подхватили. Там переговоры врачей, где врачи обсуждают, где спрятать эти вакцины. Товарищ Лукашенко, які жукіт? Размовы рэальныя цалкам рэальных асобаў і не проста лекараў, а высокіх чыноўнікаў ад медыцыны. І не рабіце выгляду, што не ведаеце пра кіберпартызанаў. Саша любіць вось так кінуць фразай «Ці хто там?» Цудоўна ведаеце хто. Узламалі сайт, аккаунт? А можа базу, у якой вашыя гыбульнікі збіраюць дасье на кожнага? А можа проста гэтыя размовы вашыя ж памагатыя і пазычылі? І гэта вы там пра кібербяспеку гаварылі? Дык распавядзіце, як жа атрымалася яе ўзламаць? У чым вы і прызналіся, таварыш Лукашэнка? Далей больш. І вы представляеце обычнаму чалавеку, а где-то там спрятал для себя вакцину ад ковид. Он же так на это среагирует.
Каждому, наверное, не объяснишь, поэтому надо правильно, вовремя на это реагировать. Разумно реагировать. Все правильно. Менавіта так люди и реагируют. И тлумачить не треба. Покуль ваши помогатые хавают вакцины для вас и ваших наближенных, шараговые белорусы помирают. Треба, кажется, реаговать? Так вот мы и реагуем, показываем всю правду. Это правильно? Ти уже не зусім. Выбачайте, что крышечку поздновато, але як только записи гэтые мы отримали, одразу даем. Разумно реаговать, а гэта як? Хлусить, як вы, товарищ Лукашенко, так не дочакаетесь. И вот еще. Какие врачи будут обсуждать лекарства, вакцины для президента? Начальник службы безопасности – единственный человек, который может знать эту информацию. Но он впервые слышит то, о чем я сказал. Какие лекары? Ну и снова же, не просто лекары, а чиновники от медицины. Все те же, которые подписаны своими прозвищами и кажут своими голосами у нашем расследовании. Один человек, який за это отказывает, кажется, вы начальник службы безпеки. Так начальник службы безпеки вам и у дупу, пробачьте, зазирая. Те все же лекары. Ну и снова же, хлусня, ведая не только он, а теперь уся Беларусь. А коли, як кажется, он упершиню про это чуя, то гоните такого начальника службы безпеки, коли уже только ленивый не ведая, а он опошний, кто доведался. Еще шмат про что доведается, и вы разом с ним так само.